Ад модных стендап-шоу да класічных тэатральных пастановак. Магілюшані выбіраюць розныя спектаклі ў афішы «Мартконтакта», паведамілі арганізатары. Нагадаем, 21 сакавіка ў абласным цэнтры распачнецца міжнародны тэатральны форум. Вялікім попытам карыстаецца спектакль «Каралева прыгажосці». Ці перад смерцю не надыхацца кіеўскага тэатра. І спектакль «Выратаваць камер-юнкера Пушкіна» Санкт-Петербургскага тэатра. Таксама ў лідарах пастаноўкі «Калі б я быў татам» і «Месяц у вёсцы». Нагадаем, што кошт квіткоў на сёлетні «Мартконтакт» вагаецца ад 7 до 35 рублёў. Іх можна набыць у касах абласнога драмтэатра і праз інтэрнэт. Дарэчы, продажы онлайн ідуць вельмі бойка, гавораць у касах. У сёлетнім тэатральным форуме запланаваны паказ пастановак 20 театров с 10 краин. Россия, Украина, Польша, Казахстан, Армения, Грузия, Литва и Беларусь. Упершыню удельниками фестивалю станут коллективы из Австрии и США.